Привіт, Анне, тут Марк. Ці калі-небудзь ти меў $100 у кішэні і задаваўся пытаннем, як іх ператварыць у 1000, 10 тысяч ці нават $100 000? На жаль, гэта не тое, чаму вучаць у школе. Разважаючы пра гэта, было б вельмі крута, калі б вучылі. З-за гэтай адсутнасці выдаў пачаць інвеставаць для большасці пачаткоўцаў здаецца даволі страшным. Але у сённяшнім відэа я спрошчу увесь працэс. Інвеставанне дазволіла мне стаць мільянера і здагадацца, з якой сумы я пачынаў. Так, з $100. На самай справе, напэўна, з меншай сумы. Я не кажу, што стаць багатым лёгка, але прымаючы разлічаныя рызыкі, ты зможаш павялічваць сваю заможнасць з часам. Я разумею, што кожны чалавек мае розную талерантнасць да рызыкі, таму сёння я раскажу, як інвеставаць для пачаткоўцаў са $100. Па меры таго, як мы прасоўваемся ў відэа, рызыка будзе павялічвацца. Але памятай, што па меры павелічэння рызыкі павялічваецца і патэнцыйная ўзнагарода. Я таксама пастаўлю свае грошы на тое, што кажу, і інвестую $100 у кожную з гэтых опцый, каб ты мог бачыць, як гэта зрабіць. Я збіраюся інвеставаць у нешта, што ніколі не думаў, што зраблю. Калі хтосьці пытае мяне, як варта інвеставаць $100, я звычайна кажу, што варта інвеставаць у сябе. Ты можаш зрабіць гэта, купляючы кнігі і паляпшаючы свае навыкі. Але мяркуючы, што ты ўжо зрабіў гэта, цяпер пагаворым пра канкрэтныя месцы, дзе ты сапраўды можаш укласці свае грашы. Я прадпрымальнік, а не фінансавы кансультант. Гэта праста некаторыя з метадаў, як я інвеставаў свае грашы за гады, і яны працавалі для мяне. Ты таксама можаш сесці і адпачыць, таму што я не збіраюся прадаваць нешта ў канцы. Проста памятай, калі табе спадабалася відэа, націсні лайк, таму што гэта сапраўды дапамагае распаўсюджваць гэта відэа на больш людзей і падпісвайся, калі хочаш павялічыць сваю заможнасць. Давай змянім твоё жыццё і узняць твой узровень ведаў і патэнцыялу да максімуму. Нават калі ты пачатковец без ведаў, я навучу цябе практычна, як выбухнуць у багацці. Я гарантую, што з гэтага моманту ты будзеш іншым чалавекам. Ці гатовы ты зрабіць розніцу ў сваім жыцці і жыцці сваёй сям'і? Тады праяві сваю прыхільнасць і скажы ў каментарах: «Я хочу быць багатым сумленна». Паўтары гэта. Я хочу быць багатым сумленна. Як толькі я ўбачу тваё сцвярджэнне, я адрэагую сэрцам, як знак прызнання твайго неўзабаве поспеху. Выдай, што твае пошукі выдаў ужо ставяць цябе на 99% наперад за іншых. Першы інвестыцый – гэта ашчадны рахунак з высокімі працэнтамі. Гэта 1 з 10 на маштабе рызыкі, значыць найменшы магчымы рызыка. Сёння надзвычай складана знайсці любы ашчадны рахунак, які плаціць значную колькасць працэнтаў, але гэта не галоўная прычына, чаму гэта ў спісе. Кладучы свае грашы на ашчадны рахунак, ты пачынаеш ствараць тое, што я люблю называць надзвычайным фондам, які, я веру, павінен мець кожны. Гэта грошы, да якіх ты можаш атрымаць доступ, калі нешта нечаканае здарыцца, і гэта надзвычай нізкі рызыка. Маючы грошы пад рукой, ты можаш пазбегнуць запазычанасці і плаціць несуразмерныя працэнты. Я памятаю, калі я купіў сваю першую кватэру, у мяне была невялікая крызіс пасля прыкладна 2 месяцаў, калі сістэма гарачай вады зламалася і патрабавала замены. З-за майга надзвычайнага фонду я зэканоміў больш за $200, таму што не трэба было браць надзвычайны крэдыт. Калі ты пакідаеш свае грашы ў банку, яны павольна губляюць сваю вартасць. Таму, калі я шукаю лепшы ашчадны рахунак, каб змагацца з гэтым, я шукаю дзве рэчы. Першае, вядома, гэта добры працэнт, які ў асноўным залежыць ад эканомікі. Другая рэч – гэта магчымасць неадкладна атрымаць доступ да сваіх грашай. Некаторыя банкі, якія варта правярыць і якія пастаянна маюць добрыя працэнты – гэта Ally Bank, Marcus by Goldman Sachs і Citibank.
У цяперашні час я маю рахунок у Marcus by Goldman Sachs, і їх процент складає 0,17%, що не вельми висока, але у цяперашні час гэта адзін з лепших доступних варыянтаў. Таким чином, 8 даволі проста $100, покладзених на мой ашчадны рахунок. Цяпер паговорым пра залата, часто званае бяспечным прытулкам. Я таксама даю 2 з 10 на маштабы рызыкі. Ты ведаў, што з моманту стварэння Федэральнага рэзерву ў 1913 годзе амерыканскі долар страціў 95% сваёй вартасці. Таму у цябе сапраўды засталася толькі 5% арыгінальнай пакупной здольнасці. Калі ты хочаш прадухіліць страту вартасці сваіх грошай, тады, магчыма, золата для цябе. Калі б у цябе была залатая злітка на $100 у 2000 годзе, яна цяпер каштавала б прыкладна $580. Залаты кавалак не змяніў свой памер, гэта ўсё той жа кавалак металу. Але што сапраўды змянілася, гэта вартасць твайго долара, і колькі золата ты можаш купіць на яго. Золата было на самай справе нашай арыгінальнай валютай, якую выкарыстоўвалі нашы прадкі. Я добра памятаю гэтыя дні. Яно ідэальнае, бо яго нельга вырабіць, і яно доўжыцца тысячы і тысячы гадоў. Калі ты калі-небудзь глядзеў праграму «Залатая ліхаманка» на тэлебачанні, ты ведаеш, як цяжка сапраўды здабыць гэты матэрыял з зямлі. Цяпер ты можаш задацца пытаннем, калі гэта так бяспечна, чаму я даў 2 з 10 на маштабы рызыкі, усё зводзіцца да выдаткаў на магчымасці. Ты павінен спытаць сябе, ці сапраўды ты хочаш толькі абараніць свае $100 ад інфляцыі, ці хочаш іх інвеставаць у іншыя магчымасці, якія маглі б зрабіць іх расці значна хутчэй. Калі ты інвестуеш у золата, тады ты прапускаеш гэтыя патэнцыйныя прыбыткі, што робіць яго трохі рызыкоўным. Я б сказаў, што гэта ідэальная інвестыцыя. Калі ў цябе ўжо ёсць шмат грошай і ўсё, што ты хачаш, гэта проста іх абараніць. Ёсць 2 спосабы ўкладання ў золата. Першы спосаб – гэта набыць фізічнае золата. Але калі я купляю ювелірныя вырабы, зліткі золата, манеты і гэтак далей, я, верагодна, плачу занадта шмат, бо чалавек, які прадае, захоча атрымаць прыбытак, што азначае, што я буду плаціць больш за рэальную вартасць золата. Альтэрнатывай з'яўляецца укладанне ў золата праз дадатак брокера, як Robin Hood у США або Trading 212 у Великабрытаніі. Таким чынам ты можаш купіць золата па яго рэальнай вартасці і мець магчымасць прадаць яго значна хутчэй. У США я б шукаў ETF GLD на Robin Hood, які з'яўляецца адным з найбуйнейшых залатых ETF у свеце. У чэрвені 2020 года яны валадалі больш за 1 мільён унцый золата ў схавішчах па ўсім свеце. Паколькі я зараз у Великабрытаніі, я буду інвеставаць з дапамогай Trading 212 у падобную акцыю. Адным націскам, і вось я, цяпер я спадар чалавек золата. Калі гэта не здаецца табе дастаткова захапляльным, чаму б не паспрабаваць фонд нізкакоштавога індэкса? Я даю гэтаму 3 з 10 на маштабы рызыкі. Калі б ты інвеставаў толькі $100 у месяц у індэксны фонд з гадавой даходнасцю у 7%, то праз 30 гадоў у цябе было б $123 000. Гэта сіла складаных працэнтаў. Ты можаш зрабіць усё гэта без якога-небудзь ведання фондавага рынку. Памятаю, як Уоррен Баффет, адзін з самых багатых людзей у свеце, заключыў заклад у $1 мільён, што просты індэксны фонд S&P 500 пераўзыдзе партфель хедж-фондаў, выбраных прафесіяналамі на працягу 10 гадоў. Цяпер гэтае спаборніцтва скончылася ў 2017 годзе, і вынікі былі апублікаваныя. Уоррен Баффет сапраўды выйграў заклад на $1 мільён, што сапраўды паказвае сілу індэксных фондаў, і што звычайны чалавек можа супрацьстаяць прафесіяналам з невялікім або без ніякага ведання. Уяві, што індэксны фонд – гэта як пакет цукерак Харібо. Машына на заводзе кладзе у пакет разнастайнасць самых папулярных цукерак, каб ты мог атрымаць асалоду ад лепшага без неабходнасці выбіраць і купляць кожную асобна.
Цяпер проста замяні цукеркі на кампаніі. Гэта тое, што такое індэксны фонд. Ты можаш купіць сваю уласную падборку самых папулярных кампаній у свеце, як Apple, Microsoft, Amazon і Facebook. І твае грошы будуць размеркаваны паміж усімі імі. Цяпер вернемся да Харібо. Уяві, што ты пакінуў іх адкрытымі на некалькі дзён. Яны зацвярдзаюць і, напэўна, не будуць мець такога добрага густу, праўда. Але кладучы іх у кантэйнер, ты можаш пазбегнуць гэтага. Гэта вельмі падобна на індэксныя фонды. Калі ты пакінеш іх без абароны, урад пачне абкладаць падаткам прыбытак, які ты атрымліваеш, але ты можаш абараніць іх з дапамагай свайго роду кантэйнера, вядомага пад рознымі назвамі ў розных краінах. У США гэта называецца Рот Айра, а ў Великабрытаніі Іса. Гэтыя кантэйнеры дазваляюць абараніць твае грошы пасля падаткаў, і тады любы прыбытак, які ты атрымаеш, будзе тваім. Але таму, што яны такія добрыя і такія магутныя, ёсць абмежаванне на суму, якую ты можаш інвеставаць кожны год. Таму, калі б я быў табой, я б максімальна выкарыстоўваў гэта як мага хутчэй і максімальна павялічваў сваё абмежаванне. Ёсць больш падрабязныя стратэгіі, якія ты можаш выкарыстоўваць. Але для мэты гэтага відэа я буду інвеставаць $100 у індэксны фонд S&P 500, які за апошнія 20 гадоў мае сярэднюю гадавую дахаднасць 7%. Пастаў лайк, калі б ты хацеў паўнае відэа, якое ахоплівае гэтую тэму, бо ёсць шмат чаго, пра што мы маглі б пагаварыць. Але марк, $100 недастаткова, бо S&P 500 каштуе больш за $3000 за акцыю. Ну, табе не трэба на самой справе купляць цэлую акцыю, каб інвеставаць. Мая любімая брокерская кампанія Fidelity, Charles Schwab і Vanguard. Такім чынам, калі мы зараз зайдзем на сайт Vanguard і знойдзем S&P 500, тут ты можаш убачыць, якія кампаніі знаходзяцца ў індэксным фондзе, каб ты мог купіць правільны. Усё, што табе трэба зрабіць, гэта стварыць рахунак. Я ўжо маю адзін, унесці грошы, а патым націснуць. Гатова, праца зроблена. Чацвёрты спосаб інвеставання – гэта інвестыцыйны фонд нерухамасці, таксама вядомы як REIT. Я таксама даю гэтаму 3 з 10 на маштабе рызыкі. Цяпер уяві, што твой сябар сабраў $100 з 3000 чалавек. Ён будзе мець $300,000. Тады ён бярэ гэтыя грошы і купляе маю масць. Здае яе ў аренду і дзяліць прыбытак з усімі 3000 людзьмі, якія дапамаглі купіць маю масць, што дапамагае пачаць генераваць пасіўны даход. Гэта асноўны спосаб растлумачыць REIT. Гэта дазваляе ўсім карыстацца перавагамі укладання ў нерухомасць, якая прыносіць прыбытак, без неабходнасці на самой справе яе купляць. Думай пра гэта, як пра куплю невялікай долі ў нерухомасці. Дапусцім, ты валодаеш уваходнымі дзвярамі. Іншы чалавек валодае вокнамі, і некаторыя іншыя людзі валодаюць усімі цаглінамі, але разам вы валодаеце маёмасцю. REITs, акцыі валадаюць такімі рэчамі, як офісы, гандлёвыя цэнтры, кватэры, гатэлі і многае іншае, і атрымліваюць свой прыбытак праз аренду. Па законе яны павінны перадаваць 90% усіх прыбыткаў інвестару у выглядзе дывідендаў. Аднак яны абкладаюцца падаткам трохі інакш. Цікава, што ў пачатку 2019 года сярэдняя даходнасць за 10 гадоў для REITs пераўзышла S&P 500 з сярэдняй даходнасцю 10%. Калі ты знаходзішся ў США, інвестуючы ў VGSLX ад Vanguard, ты можаш атрымаць сярэднюю даходнасцю 12%, што пераўзыходзіць сярэдняга інвестара ў нерухомасць. Як гэта дзіўна! Паколькі я знаходжуся ў Вялікабрытаніі, я буду выкарыстоўваць сайт Trading 212, каб унесці $100 у падобны REIT. Ён мае высокую глобальную дыверсіфікацыю, што азначае, што я магу інвеставаць у усе рынкавыя нерухомасці, якія развіваюцца па ўсім свеце. Наступны варыянт – гэта купля і продаж тавараў. Рызыка гэтага сапраўды залежыць ад таго, наколькі добры ты ў пошуку выдатных здзелак, але я даю гэтаму 4 з 10 на маштабе рызыкі.
Перавага ў гэтым заключаецца ў тым, што ты можаш купляць і прадаваць тое, што табе цікава і ў чым ты разбіраешся, што можа прывесці да больших прыбыткаў. Цяпер я буду інвеставаць свае $100 у выкарыстанае абсталяванне для радыёкантролю або абсталяванне для гольфа. Абадва гэтыя напрамкі мне цікавыя, таму я павінен мець разуменне кошту кожнага прадмета. Покемон-карты былі б выдатнай вобласцю для таго, каб мець пэўныя веды, бо іх кошт хутка расце. Логан Пол толькі што купіў карту Чарызард за больш чым $150 000. Як гэта вар'яцка. Такім чынам я знайшоўся на Facebook Marketplace, бо большасць людзей мае доступ да гэтай платформы і знайшоў мадэльны рухавік, які я збіраюся паспрабаваць купіць. Ён абвешчаны за $75, што прыблізна роўна $100. Мы абмяніліся некалькімі паведамленнямі, і я збіраюся паглядзець на прадмет цяпер. Прывітанне, я прыйшоў пра рухавік. О, у скрынцы таксама. Крута, гэта добра. Крута выглядае добра. Так ты прымеш $70 за гэта? Не, у мяне ёсць $75. Гэтая скрынка ў добрым стане. Можаш зрабіць трохі лепш. Я скажу табе, што я магу зрабіць. Вось я уключу гэта. Сапраўды, гэта адкуль прыйшло. $75. Дамовіліся. Добра, вось я дам табе $75. Вось, і мы здымаем гэта для нашага канала на Ютубе. Ты не супраць? Не, усё добра. Добра, тады да пабачення. Вялікі дзякуй. Дзякуй за гэта. Такім чынам я зрабіў спіс на eBay для мадэльнага рухавіка, а мадэль самалёта я буду прадаваць на спецыялізаваным сайце па мадэльных вырабах, бо упэўнены, што буду прадаваць патрэбным людзям і чакаю вялікага прыбытку. Цяпер мы пачынаем ставіцца да гэтага сур'ёзна. Час для асобных акцый. Гэта атрымлівае 6 паплалімі з 10 на маштабе рызыкі. Ёсць пэўная калькасць рызыкі пры інвеставанні ў асобныя акцыі. Але калі вы добра выбіраеце кампаніі, гэта можа быць сапраўды захапляльна, бо ёсць патэнцыял зарабіць шмат грашай. Падчас буму .com у 1995 годзе мне пашанцавала выбраць некалькі выдатных акцый, якія я прадаў, і зарабіў шмат грашай за кароткі перыяд часу. Калі пузырь лопнуў, некаторыя з кампаній, акцыі якіх я меў, якія каштавалі вельмі мала, сталі банкрутамі. Поспех і своечасовасць могуць быць важнымі часткамі інвеставання ў акцыі. Я выбраў гэтыя акцыі, выкарыстоўваючы тое, што называецца фундаментальным аналізам, што азначае, што я глядзеў на фінансавыя справаздачы кампаній, іх рынак і таксама на кіраўніцтва гэтых кампаній. Тады гэта было шмат працы, але цяпер гэта лёгка знайсці на Yahoo Finance. Некаторы час таму я чытаў артыкул пра эксперымент, дзе яны імітавалі 100 малпаў, якія кідаюць дроцікі ў фінансавыя старонкі газеты. Акцыі, якія выбралі малпы, у сярэднім пераўзыхадзілі так званых самых разумных менеджераў хедж-фондаў на Уолл-стрыт. Такім чынам, для гэтага відэа я падумаў, што было б весела паставіць гэтую тэорыю на выпрабаванне. У мяне няма малпы, таму я падумаў, што давядзецца зрабіць гэта самому. Такім чынам я буду кідаць дроцік у дошку, і як вы можаце бачыць, я выпадкова выбраў 20 розных акцый, і дзе б дроцік не ўпаў, туды я і буду інвеставаць. Цяпер мне толькі трэба надзець павязку на вочы. Добра, вось і мы. Правільна, давайце паглядзім, што ў нас ёсць. І мы выбралі Samsung. Добра, я зараз пайду ў свой брокерскі рахунак і зроблю заказ на Samsung. Калі вы хочаце інвеставаць свае $100 у асобныя акцыі, Выбул зараз дае 3 бясплатныя акцыі на абмежаваны час, калі вы ўнясеце $100 на свой рахунак. Я пакіну спасылку ў апісанні, калі вы хачаце атрымаць гэтыя бясплатныя акцыі. Такім чынам, зараз мы пераходзім у царства гульні і спекуляцый замест інвеставання. Нумар 7 – гэта крыптавалюта. Гэта 9 з 10 на маштабы рызыкі. Вы, напэўна, ужо чулі пра біткоін.
Гэта зараз самы папулярны тып крипты. Калі бы вы купілі $100 у біткоін у 2015 годзе, сёння гэта каштавала б каля $5000. Гэта даходнасць у 5000% ад вашай інвестыцыі, і гэта вельмі рэдка. Таму многія людзі, якія інвеставалі ў біткоін у раннія дні, сталі мільянерамі за ноч, але шмат людзей таксама страцілі грошы. Калі б вы інвеставалі каля $100 у снежні 2017 года, калі біткоін быў на сваім піку, у снежні 2018 года у вас было б менш за $17. Такім чынам, на самой справе, ніхто не ведае, што будзе далей. Гэта надзвычай рызыкоўна, але ўсё яшчэ вельмі прывабна, таму што ёсць патэнцыял зрабіць вас мільянерам. Ёсць тры асноўныя тыпы крипты: Ethereum, Ripple і, вядома, вялікі біткоін. Але сёння мы сканцэнтруемся толькі на біткоін. Калі вы хочаце даведацца больш пра іншыя тыпы валют, вы можаце прачытаць нешта пад назвай white paper, і гэта дасць вам усе дэталі. Цікавасць біткоін заключаецца і ў тым, што ён выкарыстоўвае нешта пад назвай блокчейн, і ён не рэгулюецца ўрадам. Вы таксама не можаце стварыць больш біткоін, што робіць інфляцыю абсалютна немагчымай. На мой погляд, гэтая інвестыцыя верагодна мае сэнс толькі ў тым выпадку, калі вы ўкладваеце $100 дадатковых, якія вам на самай справе не патрэбныя. Таму я пайду у самы папулярны дадатак для біткоін, які называецца Coinbase, і ўкладу свае $100 у біткоін і забуду пра гэта. Дарэчы, калі вы хочаце паспрабаваць, я пакіну спасылку на Coinbase у апісанні ніжэй, і вы можаце атрымаць $10 бясплатнага біткоін. Па меншай меры, гэта дасць вам невялікую перавагу. Апашняе, гэта сапраўды поўная стаўка. Вы, напэўна, ужо здагадаліся, гэта латарэя. Гэта сапраўды 10 з 10 на маштабе рызыкі, і гэта не тое, што я б рэкамендаваў рабіць. Аднак я падумаў уключыць гэта ў гэта відэа аб інвестыцыях, бо многія людзі выбіраюць рабіць гэта. На самай справе 57% усіх амерыканцаў купляюць хаця б адзін білет латарэі ў год. Шанец сапраўды выйграць 1 з 14 мільёнаў, што можа здавацца даволі магчымым, але дазвольце мне паспрабаваць паставіць гэта ў перспектыву. У вас у 4000 разоў больш шансаў выйграць Оскар, чым выйграць у латарэю. Мільёны людзей губляюць свае грашы кожны год, але працягваюць гуляць, бо ўзнагароды надзвычай вялікія, калі вы выйграеце. Я збіраюся інвеставаць у нешта, што ніколі не думаў, што сапраўды зраблю. Могу я атрымаць 100 скрэч-карт, калі ласка. Выдатна, вялікі дзякуй. Дзякуй. Да пабачэння, дзякуй. Як вы можаце бачыць, гэта зойме ў мяне шмат часу. Я пакіну таймер на экране, каб вы маглі бачыць, колькі я выдаткаваў у параўнанні з тым, колькі я атрымаў ад сваёй інвестыцыі. Давайце зробім гэта. Музыка, спадзяюся, у гэтым лоце ёсць крыху больш. Павінна быць, ці не так? Мы на палове шляху. Максімум, што мы выйгралі да гэтага часу, гэта $3 на адным білеце. Мне патрэбна дапамага. У мяне засталася яшчэ 50 білетаў. Давай, Кёртыс, я ведаю, што ты не можаш дачакацца, каб паспрабаваць гэта. У цябе ёсць манета? Ёсць. Гатавы? Давайце паглядзім, хто знойдзе больш грошай у астатніх 50 білетах. Гатавы? Добра, гатовыя, пайшлі. Гатовыя? Давайце. $15. Сур'ёзна? Так. Не? Так. Ого, $15.